парасон, одна штука. Скриночка для упрыгожання таксама одна. Салют усім! А я тут такой важной справой займаюся. Якой? Хутка дазнаючыся. Ой, дзе ж яна можа быць? Ой, прывітанне, дзяўчынкі, хлопчыкі. Добрый вечар, Тёма. Далей фотоапарат Нестара, одна штука. Тёмачка, я з кім вітаюся? Со сцяной? Салют, Янка, не перашкаджай, а то я зноў заблытаюся так. Акуляры дзядулі дабрадзея, дзве штукі. Нататнік Палінкі, одна штука. Ой, дык вось дзе моя лялечка, я-я-я, цэлы вечар сёння шукаю. Хадзі да мяне, прыгажунька. Не чапай, лялька ў спіс занесена і пералічана. Тёма, у які спіс? Чаму я не магу забраць сваю ляльку? Тому што яна ўжо не твая. Як так? Лялька гэта набытак нашчадкаў. Якіх яшчэ нашчадкаў? Я ніякім нашчадкам яе не давала. Ну ты, Янка, і скнара, аказваецца. Няўжо табе шкада адной малінечкі і лялечкі? У цябе ж іх столькі, адной палі, адной меней. Гэта ж моя любімая. Вось і цудоўна, мы запіску да ляльки дададзім. Якое імя? Каго? Ляльки? Ну не твае ж. Аленка. Значыць так, у запісцы напішам. Любімая лялька Аленка, вядучай калыханкі Янкі. Як табе такая ідэя? Я нічога не разумею. Прывітанне, сябры. Вы маю чароўную палачку не бачылі? Цэлы вечар яе шукаю. Феечка, прывітанне. А Тёма маю ляльку хоча забраць і не вяртаць. Тёма, гэта праўда? Ну і што такога? Я ж для важнай справы. Для якой такой важнай справы? Растлумач. Я для нас і нашых нашчадкаў стараюся. Вось ты, Янка, хацела, каб пра шмат гадоў і нават стагоддзяў нашы нашчадкі ведалі, што была такая вядучая калыханкі Яна. Ну, хацела б. І што? А тое, што мы ў двары вялікую капсулу захапаем, у якую і пакладзем самыя любімыя нашы рэчы. Што? Ты хочаш закапаць маю ляльку? Ні ў якім разе! Я табе не дазваляю! Ні-ні-ні! Ну, бач, і знову пачалося. Феечка, растлумачце ёй, што гэта для гісторыі. Сёмачка, пачакай. А можна паглядзець рэчы, якія ты ў капсулу для нашчадкаў вырашыў пакласці? Ну, глядзіце, толькі адразу на месца кладзіце, бо ўсё ў мяне пералічана. Так. Гэта ж фотоапарат Нестара. Так. Правильно, я же давно хотел себе новый купить. А пошню модель. Только нияк не мог со старым фотоапаратом расстаться. А, и ты вырашил для нашатка у капсулу покласти старую модель, как поскорить решение Нестара. Ну, правильно. И Нестору да помогу. И нашатки будут ведать, яким фотоапаратом сдымал любимый ведучий колыханки. Ой, а гэта ж... Гэта паразон няні Паліны, які даўно ўжо пара мяняць. Зразумела. Пачакайце. Алло, прывітанне, дзядуля дабрадзей. Дзядуля дабрадзей. Што? Што здарылася? Так, зараз пашукаем. Дзядуля дабрадзей недзе згубіў свае акуляры. І для блізкасці, і для далі. І зараз без іх, як без рук. Так. Тёма, а гэта не яны? Знайшліся вашы акуляры, дзядулішка. Ды няма за што. Да пабачэння. Як гэта называецца? Ты на што акуляры ў дабрадзея ўзяў? Я, ну, просто хацеў, каб нашчадкі і пра дзядулю нашага веды. Ты не падумаў, што ён будзе так хвалявацца з такой дробязі? Не падумаў? А трэба было падумаць. Добра, забирайте гэты акуляр, выкрашлю их со своего спіса. Тёма, а можа у тебе у спісе моя палочка есть? Палочка? Якая палочка? Ну, моя, чародейная. Феечка, а на что я на вам? У вас же книга чару замест палочки может быть. Тёма, дык есть и не.
Ось, ну нащадкам ведаєте, як буде цікаво убачить чародійну паличку феї знову. От, Сьома, не чекала я гэтага ад цябе. І я не чекала. Ну хіба можна чужие речі без дозволу брати? Так я ж не для сябе, для будучих нащадкаў, для гісторії. Сьомачка, прийдеться усі речі у цябе конфіскаваць і сапраўдным гаспадарам вярнуць. Палочка чароўная, дапамагай, рэчы па месцах усе раскладай. Ой, ура, моя Ялечка! Алёнка, ты зноў са мной, перахвалявалася маленькая. Бачце, сябры, я хацеў як лепей, для гісторыі стараўся. Сёмачка, а мы вось што зробім. Каб твая геніяльная ідэя не прапала, мы пісьмо напішам нашчадкам. Дзе пра ўсё раскажам. Так. І пра нашу калыханку, і пра ўсіх нас. І ў капсулу паклазем, я ўжо і месца знайшоў, дзе можна закапаць у бары. А Нестара папросім, каб ён зрабіў фотаздымкі нас і нашых любімых рэчаў. І таксама ў тваю капсулу для нашчадкаў паклазем. Здорава! Я згодны. Дякую, сябры, што знайшлі выйсце маёй геніальнай ідэі. Ну, а зараз будзем глядзець мультфільм. Будзем, дзеткі ж, зачакаліся. Так, глядзім. Ой, пасля добрага мультфільму і сны будуць сніцца самыя цудоўныя. Вы нам іх, феечка, начаруйце. Абавязкова. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Дабранач. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засыпай.